Аб чым марыш, дачушка? Сябра згадваю. Відаць, добры сябар. Можа, самы час з ім убачыцца? Вось каб сапраўды сустрэцца. Як я сумую, Вухуцік. Вось бы нам пабачыцца. Ну калі ўжо той тэлепорт вынайдуць, я б да цябе прыляцела. Не, Вухуцік на такім гламурным карабліку не паляціць. А вось мне такая касмічная талерачка вельмі пасуе. Я на ёй палячу. Дзе я? Гэта планета Вухуція? Нешта вы не вельмі на Вухуціка падобнае. А ёечкі! Што робіцца? Жах! Лабараторыя! На мне доследы будуць ставіць! Што было далей? Таямніца. Самі прачытайце, што мне давялося перажыць. Але... Вухуцік! Ура! Тэлепорт існуе! Гэта кніга «Палёт на Вухуцію». Чытайце і тэлепартуйцеся. Як? Навесці гаджет на QR-код. Кнопка націскаецца, падарожжа пачынаецца! І яшчэ адна таямніца. Гульня-вандрульня. До сустрэчы на старонках кнігі!